Быць донарам справа высакародная і карысная. На дадзены момант у Шклоўскім раёне налічваецца 75 донараў, 35 з якіх медыцынскія работнікі. У ліку іх і Алена Рыбакова, галоўная медсястра раённай бальніцы, якая на гэтым тыдні стала уладальніцай нагруднага знака адзнакі Міністэрства аховы здароўя ганаровы донар Рэспублікі Беларусь. У панядзелак на ўрачыстым сходзе ў Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы перад медперсаналам выступіў галоўны ўрач установы Сергей Карака. Ён адзначыў, што ў раёне 40 донараў знаходзяцца на заслужаным адпачынку, а іх справу працягваюць цяперашнія неабыякавыя да чужой бяды людзі, у ліку якіх і Алена Рыбакова, рэдкая першая адмоўная група крыві, якой выратавала мноства жыццяў. Хотела кому-то помочь, кому-то, чтобы кто-то выздоровел скорее. Потом было время, когда, может быть, и перестала сдавать кровь, а потом решила, что, когда поняла, что это необходимо. Таксама звярнуўся да прысутных і намеснік старшыні райвыканкама Вадзім Рагавы, які падкрэсліў, што гэта вельмі прыемна і радасна, што ў нашым раёне ёсць людзі, якія ратуюць іншых, здаючы сваю кроў. А затым Вадзім Васильевич уручыў знак ганаровага донара Алене Рыбаковай, а галоўны ўрач бальніцы Сергей Карака прэзентаваў ёй букет ярка-чырвоных руж, сімвал яе высакароднай справы, якая ратуе жыцці іншых.